Прывітанне ад вернікаў парафіянаў сабору святого Кірыла Тураўскага усім прысутным на гэтым цудоўным саміце. Падзякаваць беларусаў Канады за цудоўна арганізаваны саміт, проста суперова. Дзякуй вялікі. Собор святого Кирилла Тураўскага на 401 Атлантик Авеню ў Брукліне ёсць не толькі беларускай царквой, але сапраўдным беларускім грамадскім цэнтрам у Нью-Йорку. Вясной 18 года з'явілася ідэя паспрабаваць уздакладніць гісторыю будынку. Хацелася б знайсці пэўныя дакументы, которые могли б пацвердзіць, што на самай справе будынак быў пабудаваны ў 1850 годзе. Сёння будынку 174 гады. Мне гэта было вельмі цікава, і таму я меў магчымасць, меў час і распачаў гэтую справу, каб знайсці нейкія дакументальна пацверджаныя сродкі, дзе можна было пабачыць, што на самай справе будынак быў пабудаваны тады, калі ён ёсць у інтэрнэце інфармацыя, у нашых сродках і так далей. Першае, куды я звярнуўся, гэта была Нью-Йоркская публічная бібліятэка, дзе я атрымаў даволі цікавую інфармацыю, што ў той час, у 1850 годзе ў Брукліне выдаваліся газеты, дзе можна было пашукаць і знайсці, скажам, некую інфармацыю пра гэты будынак. Але гэтага было недастаткова. Трэба было даведацца, па якім адрасе знаходзіўся будынак царквы ў той час. Магчыма, вуліцы называліся неяк інакш, таму што час прайшоў все-таки 174 гады. І дзеля гэтага трэба было звярнуцца ў картаграфічны архіў Сіці-холу. Было знойдзена, што назвы вуліцаў з 1850 года да гэтага часу не мяняліся. Была Атлантик, зараз у нас ёсць Атлантик Авеню, тады яна называлася Атлантик Стрит, і другая вуліца, на перакрыжаванні которой стаіць будынак, называлася Бонд Стрит, яна да гэтага часу называецца Бонд Стрит. І ўсе газеты, которые выдаваліся ў той час, сёння яны адлічбаваныя. Таму працу весці па пошуку нейкай інфармацыі было, скажем так, не даволі складана. Не трэба было сядзець дзесьці ў архівах, пераврачваць кучу дакументаў. Можна было адкрыць камп'ютар, задаць каардынаты Атлантик Авеню, Бонд Стрит і знайсці пэўную інфармацыю. І вось у адным з нумароў газеты ад 6 чэрвеня 1850 года была знойдзена невялічкае паведамленне, у котором было сказано, што учора пры вялікай колькасці ледзіс і джентльмен, наступны слайд, пожалуйста, вот это слайд, The Cornerstone, трошку назад, было сказано, што на перакрыжаванні Атлантик Стрит і Бонд Стрит у фундамент епіскапальнай царквы святого Петра быў закладзены вуглавы камень. Значыць, мы ведаем, што газета была 6 чэрвеня 1850 года, а 5 чэрвеня 1850 года у другой палове дня у фундамент будынку царквы быў закладзены вуглавы камень. Мы можам лічыць 5 чэрвеня 1850 года днём народжання будынку нашага сабору. І што самае дзіўнае, 5 чэрвеня дзень народжання Ефрасініі Полацкай. Цягам гадоў будынак царквы пераходзіў ад адной канфесіі да другой. Нічога цікавага да пачатку 20-го года знойдзена ў інтэрнэце не было. Была атрымана даволі цікавая інфармацыя ад 11 кастрычніка 1908 года, дзе караценька было сказано, што царква знайшла грошы на пафарбоўку будынку звонку і ўпрыгожанне ўнутры. Падлога ў бейсменце была заслана лінолеумам. 1908 год і лінолеум. Разумееце? І для лекцыйнай залі была набыта 100 крэслаў. Агульнае ахвяраванне за год вернікамі царквы склалі $9600. Калі палічыць на сённяшні дзень, гэта коэфіцыент 33, гэта сума складае
316 800 доляраў. Вось столькі вернікі сабору сабралі за год. 316 000. Таксама кангрэгацыя ахвяравала 1000 доляраў, 33 000 доляраў на місіі царквы за межамі Злучаных Штатаў і асветніцкую працу. Вось такая цікавая інфармацыя пра тыя церквы, которые былі ў будынку нашай катедры. Вось такім жыццём жыла царква до 1938 года, калі 24 лістапада памёр ад грыпы святар царквы. І пасля смерці пастора жыццё царквы заняпала. Уплыла на гэта таксама магчымая вялікая эканамічная дэпрэсія ў Злучаных Штатах, і будынак царквы быў выстаўлены на продаж. У чэрвені 1945 году будынак набыла баптысцкая царква Хрысціянскага саюзу. Разам з гэтым у Нью-Йорку ў 50-м годзе была заснавана парафія БПЦ святого Кірыла Туровскага паваеннымі беларускімі мігрантамі на чале з айцом Хведарам Данілюком. Калі ласка, здымак. Вось ён у нас на здымку. Божыя службы спачатку спраўляліся ў так званай беларускай хатцы на 461 Ашфорд-стрит у Брукліне. У 51 годзе ў Амерыку прыехаў і ачаліў парафію епіскап БПЦ Васіль Уладзімір Тамашчык. І з той пары пачаўся збор грошай на набыццё свайго ўласнага будынку для беларускай царквы. Але сабраць патрэбную суму адразу было складана. Наша паваенная міграцыя, вы разумееце, што зараблялі нешмат. І таму уладыка Васіль дамовіўся з карпатароскай парафіяй Святой Троіцы на Іст, 4-й стрит, што ў Манхэттане, адпраўляць службы там. Гэтак яно цягнулася до 1956 году, калі ўлетку памёр карпатароскі святар Іван Фядына, і ягоная сям'я прапанавала беларусам набыць будынак царквы, але кошт будынку аказаўся непад'ёмны для паваеннай беларускай міграцыі. З гэтай прычыны на працягу наступнага году беларусы дзеля Божай службы здымаюць зале на 14-й стрит у Манхэттане і прадаўжаюць збор грошай і пошукі будынку для уласнай беларускай царквы. Урэшце, пад восень 1957 году з дапамогай кангрэсмена Торна пашчасціла знайсці ў Брукліне будынак былое прэсбірыянскай царквы па адрасе 401 Атлантык-авеню і набыць яго па даступным кошце. Будынак быў у жахлівым стане, але каштаваў толькі 25 000 доляраў. Заплаціўшы 11 000 і выдаўшы яшчэ некалькі тысяч даляраў на новую страху, абагравальную электрычную сістэму, парафіянам давялося сплачваць пазыку яшчэ на працягу 15-20 гадоў. Спіс ахвярадаўцаў, вы бачыце на слайдзе, складае 166 чалавек і знаходзіцца у рамцы на сцяне катедры да гэтага часу. Ахвяравалі хто колькі мог, ад 3 даляраў да некалькі сотняў. Усяго было сабрана 25 000 даляраў. Не маючы больш грошай, каб наняць кампанію для рамонту, беларуская грамада ўзялася рабіць рамонт будынку ўласнымі сіламі. І ўжо 3 лістапада 1957 году у катедры святого Кірыла Туровскага адбылася першая багаслужба, запіс которой захаваўся, і мы яго знайшлі, мы маем гэты запіс, толькі не маем часу. Пасля можам паказаць. Быў зроблены радыёвызвалення, сучасная радыёсвабода. Удзельніку першай службы ў саборы вы бачыце на здымку. Сярод вернікаў на службы была вядомая беларуская паэтка, аўтар словаў царкоўнага гімну «Магутны Божа», спадарыня Наталья Арсеньева. Вы таксама бачыце яе. Чакайце. Вось яна там пазначана. Спадарыня Наталья Арсеньева. Уладжанне будынку царквы працягвалася, быў закончаны іканастас рукамі беларуса Івана Чагіровіча паводле праекту Барыса Данілюка, сына Хведара Данілюка, першага святара беларускай царквы. Вось такія былі пачаткі нашай парафіі ў Брукліне. Азіраючыся ў мінулае, можна зазначыць, што канец 50-х, пачатак 60-х гадоў быў часам уздыму актыўнасці і асягненняў
беларускай грамады ў ЗША і ўласна ў Нью-Йорку. Сёння парафія сабору падаўжае працу, якую распачалі нашы папярэднікі. У бейсменце існуе бібліятэка, якая была недавно адрамантавана, усталяваныя сістэмы ацяплення і ахалоджання, заменены вокны, падлога. У 17 годзе зроблены рамонт фасаду царквы звонку з боку Атлантык-авеню. А таксама у 18 годзе быў зроблены рамонт вонкавай сцяны з боку Бон-стрит. Вось вы бачыце на здымках, як будынак выглядаў да рамонту і як будынак выглядае пасля рамонту. У 20 годзе парафіяльнай рады катэдры па ініцыятыве спадара Зянона Пазняка было прынятае рашэнне па усталяванню ля будынку царквы бюстаў нацыянальных герояў Беларусі Тадеуша Касцюшкі і Кастуся Каліноўскага. Аўтар бюстаў вядомы беларускі скульптар Генік Лойка. З-за ковіду праца заняла амаль што 2 гады. Грошы мы збіралі са ўсяго свету, прысылалі беларусы і з бацькаўшчыны прысылалі беларусы Польшчы, Даніі, Германіі. Дзякуй вялікі за дапамогу беларусам Канады. Бюсты і шыльды былі адлітыя ва ўкраіне, у Харкаве. Гранітныя пастаменты былі замоўленыя і вырабленыя ў Індыі. Некалькі разоў арганізавалася талака па заліўцы фундаментаў і усталяванню гранітных пастаментаў. Адкрыццё бюстаў адбылося на Дзень волі ў 22 годзе. За апошні год у будынку царквы была заменена каналізацыйная сістэма ад фундамента катэдры да гарадскіх сетак, і практычна тыдзень таму быў скончаны рамонт памяшкання уласнае самой царквы, які цягнуўся 3 месяцы. Напрыканцы хацелася б зазначыць, што парафія катэдральнага сабора святого Кірыла Туроўскага разам з царквамі БПЦ па ўсім свеце гэта неадлучная частка гісторыі беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы. Яна, так як і ўся БПЦ, мае асаблівую місію, святую місію высока трымаць факел з полымем веры нашых продкаў, атрыманых на саборы ў Менску, і вярнуць яго назад у свабодную і незалежную ад дыктатуры і маскаля Беларусь. Жыве Беларусь!